Я пасля катаванняў дастаткова хутка прыйшоў у сябе, бо зрабіў прэс-канферэнцыю, дзе пра катаванні распавёў. І гэта было вельмі важна, таму што я перастаў насіць гэта ўсё ў сабе. Это стала, пра гэта даведаліся людзі. І таму проста дастаткова хутка, адпачыўшы добра і фізічна і псіхічна, проста вярнуўся да нармальнай працы і вярнуўся да таго рэжыма, таго графіка, в якім я жыў. Пакуль што я в асноўным падарожнічаю, езжу па розных краінах, сустракаюся з палітыкамі, з асродкамі масавай інфармацыі, працую з паўнаважаным арганізацыяй Аб'яднаных Нацый па катаваннях, для таго, каб у Беларусі спыніць катаванні, для таго, каб у Беларусі не было палітвязняў. Гэта адна з асноўных пакуль што маіх дзейнасцяў. Для мяне вельмі перш за ўсё гэта горад, які быў сур'ёзным цэнтрам беларускай гісторыі. І вельмі люблю павінні прайсціся па касцёлах, прайсціся па старых вулачках. І паколькі зараз моя сям'я жыве ў Беларусі, а я пакуль Беларусь не маю магчымасці прыязджаць, то Вільня таксама і самы блізкі да Беларусі вялікі горад. У 2019 годзе хочу пажадаць аптымізму, веры ў свае сілы, таму што я абсалютна ўпэўнены, што ўсё залежыць ад нас. У Беларусі вельмі добры гістарычны момант, калі ўсё залежыць ад нас, і мы ўсё можам зрабіць, і ўпэўнены, у нас усё атрымаецца.